Кніга Лявіт, раздзел 12. Далей прамаўляў Господ да Маісея, кажучы: «Прамаўляй да сыноў Ізраіля і гавары ім, калі жанчына пачне і народзіць сына, 7 дзён застанецца нячыстай, як у дні месячных яна будзе нячыстай. І ў 8-й дзень будзе абрэзаны хлопчык, а яна 33 дні будзе заставацца ў крыві ачышчэння свайго, не будзе дакранацца да нічога святога, не будзе хадзіць у святыні, пакуль не скончацца дні яе ачышчэння. А калі народзіць дачку, нячыстай будзе яна 2 тыдні, як у дні месячніцы, і 66 дзён будзе заставацца ў крыві ачышчэння свайго. Калі скончацца дні ачышчэння яе дзеля нараджэння сына або дачкі, хай прынясе яна аднагадовага барана ў ахвяру цэласпалення і маладога голуба або туркаўку ў ахвяру за грэх, да дзвярэй палаткі сустрэчы, ды перадасць святару. Ён складзе яго ахвяру перад Господам і ачысціць яе, ды так ачысціцца яна ад цячэння крыві сваёй. Гэта закон адносна той, якая нарадзіла сына або дачку. Калі ж рука яе не знойдзе гэтага і не можа яна ахвяраваць барана, хай возьме яна 2 туркавак або 2 маладых голубоў, аднаго ў ахвяру цэласпалення, другого ў ахвяру за грэх, гэтак ачысціць яе святар, і яна будзе ачышчаная.